Беларускія балоты з'ява унікальная. Акрамя таго, што імі дыхае ўся Еўропа, там хаваюцца ад чужых вачэй многія віды жывёл і раслін з чырвонай кнігі. І менавіта тут, па легендзе, зацвітае папараць-кветка, якая прыносіць шчасце. Балоты ахопліваюць велізарныя тэрыторыі і выпрацоўваюць больш кіслароду, чым лясы, але ў параўнанні з імі для многіх застаюцца нязведанай таямніцай. Што яшчэ даюць краіне балоты і як ідзе працэс іх аднаўлення? Шмат цікавай інфармацыі ў нашым сюжэце. Балоты на нашай планеце з'явіліся каля 350 мільёнаў гадоў таму. Сёння яны займаюць каля 6% сушы. Беларусь на 15-м месцы па іх агульнай плошчы і налічвае каля 7000 важных экасістэм, якія фарміруюць клімат нашай краіны і ўплываюць на сусветны вугляродны і водны абмен. Это фактически сердце гидрологической системы. И если мы изымаем сердце, то, в принципе, кровь не движется. Это основная подпитка. Все крупные реки, они выходят из заболоченных территорий. В поймах этих рек формируется водно-болотная гуть. Это аккумуляторы, прежде всего, воды. Такім чынам, балоты – гэта крыніца прэснай вады. Не будзе балот, знікнуць запасы пітной вады. Паменшыцца аб'ём кіслароду і клімат зменіцца. Болото – это легкие Европы. Вот если посмотреть на карту Европы, да, есть такой регион Полесье. Полесье – это часть Беларуси южная в основном, это кусочек Украины северной, это кусочек Польши и кусочек Смоленской и Брянской области России. Это вот огромный регион такой, который выполняет в Европе такую же функцию, как, например, амазонские леса в Южной Америке. Это болото поставляет в атмосферу больше кислорода, чем лес. Сфагнум ці балотны мох паглынае вуглякіслы газ атмасферы і выпрацоўвае кісларод. Балоты штогод выводзяць з атмасферы каля 900 тысяч тонн дыяксіду вугляроду. Асноўны элемент беларускіх балот – гаручы карысны выкапень. Гэта торф. Менавіта там і утрымліваецца вуглярод. Торф – это сфагнум. Вот смотрите, вот мох сфагнум, он устроен своеобразным образом. Растение сейчас достану я немножко, чтобы было вам понятно. У него нет корней. Вверх растет, низ отмирает. И из отмерзшего низа образуется торф. Вы представьте себе, мощная слоя торфа на этом болоте достигает 8 метров. Балоты працуюць як фільтр, фільтруюць шматлікія небяспечныя забруджванні, якія трапляюць у паверхневыя воды з атмасферных ападкаў і глебы. Даследаванні пацвярджаюць, што тарфяныя балоты магутны комплексны сарбент многіх хімічных элементаў, у тым ліку цяжкіх металаў. Торфяники, вот, которые, где закончились процессы сельскохозяйственного использования или торфодобычи, их надо в обязательном порядке делать мероприятия по реабилитации. И мы с 2006 года планомерно, системно начали восстанавливать на территории страны. Около 26 территорий восстановлено. Площадь больше 80 тысяч гектаров. Это был первый показатель в Европе по темпам восстановления этих ранимых экосистем. Але некаторым балотам пашанцавала, яны не ўвайшлі ў план былой меліярацыі і засталіся некранутымі, таму што знаходзяцца на запаведных тэрыторыях і маюць статус ахоўваемых. Сярод такіх унікальныя балоты Бярэзінскага біасфернага запаведніку. 8000 лет назад, после таяния ледника, здесь было озеро. Мы стоим на озере. И потом озеро постепенно зарастало, заболачивалось, и около 4000 лет тому назад образовалось это Дражнянское верховое болото. Здесь на болотах растет даже голубика, ее местные называют дурница. Не потому, что она как-то странно воздействует на нервную систему человека, а потому что растет рядом вот с таким растением, которое у меня сейчас в руках. Это багульник. Он имеет стойкий парфюмерный аромат. Балоты забяспечваюць аднаўленне біялагічных рэсурсаў. Напрыклад, буякоў ці журавін у год збіраюць больш за 10 000 тонн. А яшчэ менавіта ў гэтых экасістэмах растуць чырвонакніжныя расліны, занадта далікатныя, якія не могуць развівацца ў іншых больш жорсткіх умовах. І гэта дом для многіх жывёл і птушак. Па мерках планеты балоты жывуць нядоўга, рэдкая з іх існуе 10-15 тысяч гадоў. Для чалавека гэта вечнасць, але мы павінны разумець, што напрамую удзельнічаем у важным эвалюцыйным працэсе і фарміруем скарб для нашых нашчадкаў, якім, як і нам, трэба будзе дыхаць чыстым паветрам і піць чыстую ваду.
А наша Беларусь будзе заўсёды ганарыцца унікальнымі экасістэмамі, якіх не знойдзеш больш нідзе ў свеце.